Больш за 1000 гадоў таму на сумежжы сучаснай Літвы і Беларусі быў закатаваны паганцамі нямецкі казаннік Бруна Баніфацый, а таксама 18 ягоных паплечнікаў. Пра гэтае трагічнае здарэнне паведамляецца ў нямецкіх кроніках, што былі створаныя ў першай палове 11 стагоддзя ў жаночым аббацтве Кведленбурга. Хроніка ў далейшым знікла, але яе копія, створаная ў 16 стагоддзі, цяпер перахоўваецца ў бібліятэцы Дрэздена. Дакумент з'яўляецца важнай гістарычнай крыніцай, што ўтрымлівае багата звестак па гісторыі ўзаемадачынення Святой Рымскай імперіі са славянскімі суседзямі. Менавіта тут, упершыню, на лаціне, згадваецца назва Літва, ад якой сучасныя літоўцы выводзяць нараджэнне сваёй дзяржаўнасці. Что это значит тысячелетие Литвы? Это упоминание только имени. Это, конечно, красивая дата, но что за этим понятием крылось? Конечно, очень трудно установить. То, что было 1000 лет тому назад, не имеет ничего общего с тем, что является сегодня. Это просто символическая игра, и вот эти все праздники, они тоже вот как бы служат тому, что как бы и государство получило свою идентичность, и вот народ получил свою идентичность. З нагоды 1000-гадовага юбілею ў 2009 годзе у Літве прайшлі святочныя мерапрыемствы. Наша краіна павіншавала суседзяў з гэтай сімвалічнай датай, а гісторыкам прыйшлося яшчэ раз адказваць на шэраг пытанняў, што хвалююць найперш аматараў гэтак званай літвінскай канцэпцыі. Сэнс канцэпцыі палягае ў тым, што Беларусь і беларуская нацыя нібыта з'яўляецца галоўнай спадкаемцай Вялікае княства Літоўскага, магутнай сярэднявечнай дзяржавы, тэрыторыя якой прыходзілася ў асноўным на месца, якое займае цяпер сучасная Беларусь. Адсюль вынікае, што беларусы, як ніхто іншае, нібыта маюць поўнае маральнае права святкаваць тысячагоддзе Літвы. Напраўду, ці ёсць падставы лічыць, што і сучасныя беларусы маюць самыя непасрэдныя адносіны да назвы Літва. Гісторыкі сцвярджаюць, што летапісную Літву ў вузкім сэнсе сапраўды трэба шукаць не толькі на тэрыторыі сучаснай Літвы, але і на паўночным захадзе Беларусі. Сёння Літва мае пэўныя тэрытарыяльныя абрысы. Яны проста зрабілі такую аперацыю. Значыць, тое, што згадвалася пра Літву, у мінулым гэта ўсё аўтаматычна тычыцца той тэрыторыі, дзе зараз Літва. Але на справе ўсё не так проста, і вядома, што гістарычна тэрыторыя сённяшняй Літвы складалася з некалькіх частак, некалькіх рэгіёнаў. І у вузкім сэнсе, які сустракаецца ў крыніцах, Літва тычылася толькі адной пэўнай часткі, якая выразна адрознівалася ад Жамойці, пэўным сэнсе адрознівалася ад іншых тэрытарыяльных адзінак гістарычнай Літвы. Цягам многіх дзесяцігоддзяў даследчыкі па-рознаму акрэслівалі межы Літвы ў яе вузкім сэнсе. А асноўныя версіі, што выдвігаюць абодва бакі, літоўскі і беларускі,
грунтуюцца на гістарычных, археалагічных і лінгвістычных дадзеных і маюць невялікія, але прынцыповыя разыходжанні. Літоўскі бок лічыць, што першапачаткова Літва знаходзілася ў своеасаблівым трохкутніку раёнаў Вільні, Трокаў і Коўна, то бок у сучаснай Літве. А вось беларускія навукоўцы прапаноўваюць разглядаць абшары тагачаснай Літвы сумежнымі часткамі Беларусі, як раён возера Нарач, на Лібоцкай пушчы і Ліды на ўсходзе. Пры гэтым цэнтр сярэднявечнай літоўскай культуры сапраўды прыходзіўся на раёны Вільні і Трокаў, пазнейшых палітычных цэнтраў Літвы. Тэрыторыя Літва ў вузкім сэнсе, пэўныя крыніцы дазваляюць меркаваць, што яна ахоплівала не толькі сучасную Літву, але і частку сучаснай Беларусі. А што з гэтага вынікае? А вынікае, што тыя людзі, якія насялялі тую гістарычную Літву, у працэсе эвалюцыі частка з іх нашчадкаў стала сучаснымі літоўцамі, а іншая частка іх жа нашчадкаў стала сучаснымі беларусамі. Тыя, хто ніколі не змяняў сваё месца жыхарства за 1000 гадоў, яны жылі ў той гістарычнай Літве, а іх нашчадкі сёння жывуць у Беларусі. І па маіх вельмі такіх прыблізных падліках прыкладна кожны 10-ы беларус сённяшні мае нейкае дачыненне, вось нейкую нітачку, якая яго звязвае з той гістарычнай Літвой. Паміж першай летапіснай згадкай назвы Літва і ўтварэннем дзяржавы Вялікага княства Літоўскага амаль 250 гадоў. Літва нядаўна адзначыла тысячагоддзе сваёй назвы, аднак гэта не мае нічога агульнага з самой дзяржавай, што была створаная Міндоўгам у 1253 годзе. Відавочна, продкі сучасных беларусаў маюць непасрэднае дачыненне як да першай летапіснай Літвы, так і да Вялікага княства. Вось толькі ступень іх унёску ў працэс фармавання дзяржавы да канца не высветлены і дасюль застаецца дыскусійны. Галоўнае не да канца вырашанае пытанне – гэта які унёсак быў продкаў кожнага з сучасных этнасаў у гэтую агульную дзяржаву, у яе агульную гісторыю. Літоўскія даследчыкі схільныя, скажам так, ігнараваць тую ролю, якую меў славянскі кампанент у дзяржаве. Ім больш падабаецца лічыць, што славяне былі проста падначаленым насельніцтвам, якое выконвала загады. А загады гэтыя аддавалі выключна людзі, якіх яны лічаць сваімі продкамі. А для беларускіх навукоўцаў пераважае тэндэнцыя ўсё ж лічыць, што там ролі падзяляліся. Славянскі рускі кампанент як больш культурны, які меў ужо за плячыма некалькі стагоддзяў існавання старажытна-рускай цывілізацыі, ён забяспечваў, так бы мовіць, культурны бок дзяржаўнага існавання. Пісьменнасць, і навучанне, і адміністрацыйныя нізавыя структуры кіравання. А паколькі дынастыя паходзіла з этнічна літоўскага асяроддзя, то прынцыповыя палітычныя, стратэгічныя рашэнні прымаліся пераважна ў гэтым асяроддзі. Што тычыцца ваеннай функцыі, то радзіму, агульную радзіму баранілі прыкладна у роўнай, скажам так, долей. За гады сваёй незалежнасці літоўскія і беларускія гісторыкі даволі далёка прасунуліся ў пытанне вывучэння спадчыны Вялікага княства Літоўскага. Аднак гэтыя даследаванні збольшага вядуцца ў аднабаковым характары, і кожны бок будуе свае навуковыя канцэпцыі, звёўшы да мінімума ўзаемныя кантакты. Міжнародныя навуковыя канферэнцыі, сімпозіумы, гэтак важныя для выпрабавання сваіх канцэпцый, маюць непастаянны характар.
гэткая своеасаблівая дыстанцыйнасць абодвух гістарычных школ не спрыяюць больш актыўнаму вывучэнню складаных гістарычных працэсаў, што адбываліся на тэрыторыі Беларусі і Літвы ў часы Вялікае княства. Кожны бок мае сваё ўяўленне, дзе знаходзілася летапісная Літва. Гісторыкі пра гэта спрачаюцца і спрачацца будуць яшчэ доўга, бо звестак недастаткова, каб дакладна вырашыць раз і назаўсёды гэтае пытанне. Але тая версія, што яна прыкладна напалову прыходзілася на паўночна-заходнюю Беларусь, сучасную гарадзеншчыну, вось раён Ашмян, Ліды, Гальшанаў, гэта выглядае вельмі верагодна. І ёсць яшчэ цікавая версія пра тое, што гістарычнае тое племя, якое дала пачатак Літве, яно увогуле паходзіла з заходніх балтаў, з тых, якія хавалі сваіх нябожчыкаў пад каменнымі магіламі. А тая тэрыторыя якраз больш прыпадае на сумежжа сучасных Польшчы, Беларусі і на беларускую частку Панямоння. І такім чынам, магчыма, тая першапачатковая Літва пераважна была якраз на беларускіх землях. Але зноў-такі гэта пакуль яшчэ застаецца дыскусійным пытаннем. Дзе прыняў хрост вялікі князь Літвы Міндух? Дзе адбывалася ягоная каранацыя і які горад па праву мусіць называцца сталіцаю Вялікага княства? Сёння гэтыя пытанні таксама застаюцца адкрытымі. Славуты сярэднявечны Навагарадак, што беларусамі ўважаецца за калыску дзяржаўнасці, мае ўсе шансы аднойчы страціць гэты важкі тытул. Прынамсі, у сучаснай Літве Навагарадак не разглядаецца як першая, так бы мовіць, сталіца толькі што створанай дзяржавы. Справа ў тым, што звесткі пра Навагарадак, у якім Міндоўг нібыта быў каранаваны, пакінуў нам польскі гісторык, паэт і пісьменнік 16 стагоддзя Мацей Страйкоўскі. У сваіх творах сама меней ён тройчы называў мясцовасць, дзе адбывалася каранацыя першага караля Літвы. Двойчы аўтар паведамляў пра Кернаву, што цяпер знаходзіцца на тэрыторыі сучаснай Літвы на захад ад Вільні, і адзін раз пра Навагарадак. Пасля ахрысціўся, Міндольфус быў названы на літоўскае каралеўства каранаваны у Кернаве з дазволу папскага і цэсарскага. А вось варыянт навагародскай версіі, што раптоўна ўзнікла ў пазнейшым творы Мацея Страйкоўскага. Тады Інакенцій, папа рымскі, бачачы справу карыснай рымскаму касцёлу, што гэтая вялікая і храбрая паганская дзяржава добраахвотна далучылася да Хрыста, адразу без усяляка адкладу карону літоўскую асвяціў і Міндога абвясціў каралём літоўскім і, жадаючы яго яшчэ больш ахоўваць, паслаў легата свайго брата ў законе Гейдэрынка, і, прыехаўшы ў Навагарадак літоўскі, паводле звычайных цырымоніяў касцельных, памазаў, абвясціў і з даручэння папскага і цэсарскага каронай новай літоўскай каранаваў. Хроніка польская, літоўская, жамойцкая і ўсяе Русі з'яўляецца найбольш вядомай працай Мацея Страйкоўскага, што відавочна забяспечыла навагарадскай версіі доўгае жыццё і ўсеагульнае прызнанне. А вось Кернава таксама была адным з найбуйнейшых цэнтраў тагачаснай Літвы. Задоўга да Трокаў і Вільні яна мела ці не самае галоўнае эканамічнае і палітычнае значэнне у часы фарміравання літоўскай дзяржавы. Ну, эта территория прежде всего входит в самый центр Литвы. Это самое ядро, где формировалась Литва
Миндовка. И, безусловно, часть Завилейской Литвы, то есть правобережной Литвы, какая-то, может быть, не очень обширная часть, она входила в состав первоначального домена князя Миндовка, и нет никакого сомнения, что он здесь был, что он посещал эти места, тем более, что уже после смерти Миндовга вскоре здесь фиксируются реальные князья, реальные владельцы Кернова, и в первую очередь князь Тройден. И с его именем связано первое упоминание Кернаве в 1279 году в рифмованной Ливонской хронике. Больш за 30 гадоў сваёй археалагічнай дзейнасці прафесар Віленскага універсітэту Алексас Лухтанас аддаў вывучэнню Кернавы, аднаму з самых важных помнікаў археалогіі ва ўсёй цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Прыкладна 12 тысячаў гадоў таму тут пасяліліся першыя жыхары. З таго часу ў Кернаве жыццё амаль не перапынялася. Гэтаму сведчаць знаходкі больш як 40 розных культураў. Археалагічны комплекс уключае даліну ракі Вяллі, а таксама 5 гарадзішчаў, што ў балтыйскім рэгіёне робяць яго унікальным. Дарэчы, адно з гарадзішчаў вядомае як Трон Миндовга. Тэрыторыя запаведніка ахоплівае каля 200 гектараў, і за 30 сезонаў археолагі раскапалі больш за 8 тысячаў квадратных метраў культурнага слою. Это очень невысокий процент, это мало, хотя это 1000 квадратных метров, это десятки тысяч археологических находок, просто место очень богатое. И уникальный памятник, он, безусловно, каждого археолога по-своему притягивает. И здесь работает уже масса моих учеников, которые теперь и защитили диссертации, и работают в Кернавском музее. Не говоря уже о том, что практику археологических работ в Кернаве прошло огромное количество наших студентов, и вряд ли мы теперь найдем какого-нибудь молодого археолога или археолога среднего поколения, который бы не провел 1 или несколько сезонов полевых именно в Кернаве. Они теперь работают в Клайпедском университете, в Вильнюсском университете, в Институте истории Литвы, в других учреждениях. Все они впервые столкнулись с практической археологией здесь, на базе Кернавской экспедиции. Калекцыя гісторыка-археалагічнага музея Кернавы налічвае каля 20 тысячаў экспанатаў археалогіі, этнаграфіі і нумізматыкі. У час нашага прыезду музей быў зачынены на рэканструкцыю, але з ласкі ягоных супрацоўнікаў нам дазволілі пабачыць, як тут жа у спецыялізаванай лабараторыі апрацоўваецца археалагічны матэрыял, перад тым, як ён будзе ўведзены ў навуку і патрапіць у фонды музея. Знаходкі ахопліваюць археалагічны перыяд Кернавы з канца верхняга палеаліта і да 18 стагоддзя. Аднак прамых археалагічных сведчанняў, якія б указвалі на тое, што тут размяшчалася рэзідэнцыя караля Миндовга, пакуль не выяўлена. Прафесійнымі гісторыкамі не прымаецца пад увагу і характэрная назва аднаго з гарадзішчаў Кернавы Трон Миндовга. Гэтая назва ўзнікла з лёгкай рукі пісьменнікаў 19 стагоддзя, калі тагачасная археалогія перажывала ўсплёск романтызму. Место это является государственным центром, это один из наиболее таких хорошо укрепленных комплексов городища. Он без всяких сомнений существовал и во времена Миндовга, и использовался. Мы только не можем сказать, это ли ворота Миндовга, это ли его первоначальная столица или нет. Это может быть только как гипотеза, потому что мы нигде не найдем табличку, где будет написано «вот ворота», которые упомянуты в письменных источниках. Так же само, как мы не можем сказать, что вот Вильнюс – это на 100% резиденция Миндовга, что он там кафедру строил, это тоже только научная гипотеза.
Калі кіравацца запісамі, што пакінуў нам гісторык і пісьменнік Мацей Страйкоўскі, каранацыя Міндоўга магла адбыцца альбо ў літоўскай Кернаве, альбо ў беларускім Новагародку. Абедзве версіі не маюць пацверджання, аднак гэта не замінае грамадскасці Літвы штогод збірацца ў Кернаве 6 ліпеня і святкаваць дзяржаўнае свята – дзень каранацыі князя Міндоўга. У гэтыя дні тут праходзіць буйнейшы археалагічны фестываль краінаў Балтыі і ўсходняй Еўропы – Дні жывой археалогіі. Нешта падобнае, хоць і з меншым размахам, адбываецца і пад сценамі Наваградскага замка. На жаль, мы не ведаем падрабязнасцяў з'яўлення Міндоўга ў Наваградку. Гісторыкі не могуць даць адназначнага адказу, дзе Міндоўг атрымаў карону, як ганаровы знак найвышэйшай улады ў Літве. Вядома толькі, першы кароль адводзіў Наваградку вялікае значэнне. Беларускае грамадства, можа, і ведае, дзе гэта адбывалася, а прафесійныя навукоўцы дакладна сказаць гэтага не могуць. Бо зноў-такі мы сутыкаемся з такой сітуацыяй, што крыніц недастаткова. А калі іх недастаткова, то тое, чаго не хапае, запаўняецца інтэрпрэтацыямі. Натуральна, што той, хто зацікаўлены ў беларускім поглядзе на гэтае пытанне, знойдзе аргументы дзеля таго, каб даць беларускую інтэрпрэтацыю. І наадварот, літоўскі бок прыводзяць свае аргументы. Яны прыкладна аднолькавыя па важкасці, і таму ніхто нікаго канчаткова пераканаць не можа. Ну, невядома, дзе была рэзідэнцыя Міндоўга. Існуе такая думка, што трывалай сталіцы ў сучасным разуменні гэтага увогуле тады не было. Сталіца была там, дзе знаходзіўся ў дадзены момант вялікі князь. А вялікі князь сёння тут, заўтра там. У гэтым месцы яму падабалася, ён прыняў карону, назаўтра паехаў у іншае месца. І таму гэтае пытанне мне падаецца невырашальным. Международная деятельность Міндовга, его политическая направленность ориентировалась именно на те земли, в сторону Новогрудка. Вспомним и Лаврышевый монастырь, и сына его Вайшвилка. Вспомним, что первые дипломатические отношения и договора были подписаны именно с галицко-волынскими князьями. То есть ориентация его была в этом направлении. И, безусловно, такой гипотезы мы не можем отбросить. Мы вообще знаем, что несколько десятков объектов претендуют на эту вороту Міндовга. Но на 100% мы не можем ничего утверждать. Ворута была адным з найважнейшых замкаў Міндоўга, якім вялікі князь у 1251 годзе за 2 гады да атрымання ад рымскага папы Інакенція IV кароны абараніўся ад войска Таўцівіла. Магчыма, легендарная Ворута і была тым месцам, дзе ў далейшым адбывалася каранаванне Міндоўга. Толькі аднойчы яна ўзгадваецца ў летапісе 13 стагоддзя, таму сёння існуе каля 16 версіяў месцазнаходжання Воруты. Далейшы лёс яе невядомы. Каранацыя Міндоўга ў 1253 годзе бясспрэчна з'яўляецца важнай падзеяй у гісторыі літоўскага і беларускага народаў. Дзе яна адбывалася? Дзе знаходзілася рэзідэнцыя караля? Пытанні застаюцца адкрытымі. Гэта мог быць адзін з буйнейшых тагачасных цэнтраў Літвы, і не абавязкова ён павінен супадаць з месцам каранацыі. Гэтай думкі сёння прытрымліваецца большасць гісторыкаў, а некаторыя з іх ужо маюць адказы на гэтыя пытанні.
і знаходзяць княскую рэзідэнцыю не на карысць Новагародка альбо Кернавы, а на поўначы тагачаснай Літвы, у вярхоўях ракі Швянтое. Аднак пра гэта мы раскажам у наступнай серыі лабірынтаў «Невядомая Літва».